Кніжная фея прадстаўляе вам новага героя. Вы даўно чулі пра яго, а цяпер ён увасобіўся ў казцы. Хто ж гэта? Ён жыве ў інтэрнэце, ён вядомы ўсёй планеце. За кантэнтам вашым сочыць, па старонках вашых крочыць. Пакідае сэрцы, лайкі, а завецца падабайка. Прывітанне! Я Падабайка. Давайте сябраваць. Заходзьце на старонку кніжнай феі, пісьменніцы Кацярыны Хадасевіч Лісавой. Там жыву я, іншыя героі яе кніг. Шчодра лайкі пакідайце, ну і кнігу прачытайце. Чакаю вас там.